Сябры, дзівосныя рэчы адбываюцца ў Беларусі, у якія ўмешаўся вось гэты парень. Я не магу інакш патлумачыць візіт у Беларусь пастара Франкліна Грэма. Это, дарэчы, это вельмі сур'ёзная асоба. Я гутарыў з людзьмі, якія з ім перасякаліся, гавораць, што это набліжаная асоба да Дональда Трампа. Ягоны бацька Білі Грэм быў дарадцам 5 амерыканскіх прэзідэнтаў. То, што такая асоба прылятае ў Беларусь, дарэчы, як і Джон Кол, это все таварыш Трампа. Тое, што яны Беларусю займаецца, это не проста так. Як казаў Зенон Пазняк, хто уплывае на Беларусь, той уплывае на бяспеку ва ўсёй Европе. Яны ведаюць, што Беларусь вельмі перспектыўная дзяржава. Слухайце, і вось нядаўна пратэстантаў мачылі па поўнай праграме ў Беларусі. І тут вот такія цуды адбываюцца, да? Пратэстанцкі фестываль надзеі. Пратэстанты нармальныя ребята. У пратэстантаў ёсць прароцтвы пра тое, што Беларусь асаблівая краіна, пад Божай апекай, і ў Беларусі здарыцца абуджэнне, вялікае абуджэнне, якое зменіць усё, зменіць Беларусі, і Беларусь ужо паўплывае на суседнія дзяржавы. Можаце сабе такое ўявіць? Будзе багатая краіна, вельмі такая з высокай ступенню маральнасці, дзе будзе жыць 40 мільёнаў людзей. Я думаю, што мы на парозе такога, пра што мала хто можа нават уявіць, што мы ў пачатку шляху да грандыёзнай будучыні Беларусі.